Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Рэгістрацыя кандыдатаў у прэзідэнты завершаная. Адпаведна, пасведчанні кандыдатаў атрымалі, апроч Александра Лукашэнкі, што і не дзіўна, усяго некалькі чалавек з тых, хто ад пачатку удзельнічаў у выбарчай кампаніі: Сяргей Чэрачань, Андрэй Дзмітрыеў, Ганна Канапацкая і Святлана Ціханоўская. Пра тое, што далей, як будзе рухацца далей выбарчая кампанія, як яны будуць рухаць сваю кампанію, мы пагаворым з маімі гасцямі ў студыі. А гэта старшыня партыі «Грамада» Сяргей Чэрачань, кандыдат у прэзідэнты, а таксама паліттэхнолаг штаба Валерыя Цапкалы Ілья Дабратвор. Добры дзень, шаноўнае спадарства! І, напэўна, пачну з самага такога ну, зразумелага пытання: якія былі чаканні? Вось ці чакалі вы, Ілья, што рэгістрацыі не будзе, не гледзячы на ўсе намаганні штаба, а вы, спадар Сяргей, што ўсё вот так вот добра складзецца і за вас, за ваше кандыдацтва прагаласуюць адзінагалосна? Давайте Ілье дадзім слова, суцяшальнае першае слова. Ну, мы знаёмілись 2 дні з тым пакетам дакументаў, які падрыхтавалі тэрытарыяльнай камісіі, і мы упэўнены, што ніякіх падстаў для нерэгістрацыі Валерыя Цапкала не было. Тое, што Лідзія Міхайлаўна казала наконт юрыдычнай падрыхтоўкі нашай скаргі, то я хочу ей нагадаць, што у тэрытарыяльных камісіях навогул няма юрыстаў. І відавочна было по дакументам, якія яны рыхтавалі, што гэта рыхтавалі не юрысты, гэта рыхтавалі нейкія людзі, якія выканоўвалі нейкі загад. Ім спусцілі зверху по Валерію 15%, яны 15% нарисавалі. Навогул у нас ёсць меркаванне, што вот гэта лічба, якую Сяргею там приписали, 40 тысячаў, яна принадлежит кому-то з, так скажем, одному из сисадминов, то бок, ну, кіраўніцтва, які просто ЦВК дал паперку, і яны под гэту паперку пачалі падганяць лічбы. Ну, гэта просто відавочна по якасці падрыхтоўкі дакументаў. Якасць ніякая, ну, выбачайце за такой, ну, потому что некі папер, ну вот по советской камісіі яны навогул просто свалили все что загодна, і два рашэння камісіі з аднолькавым нумерам, я вчера казал про гэта і показывал гэці рашэнні, просто навалили, типа: «ЦВК, выбирайте сами, что вам подходит, то и добра». Но казаць про аб гэтым як некай якасці, ну, нельга. Па-другое, адзінае, что меня радуе, что вот эти 158 тысячаў подпісей, якія мы падалі, яны прызнаны, что яны сапраўды пастаўлены грамадзянамі. А да прыкладу, кейс с Фрунзенскім, калі там выносит решение камісія за как бы 2 дні до таго, як яны атрымаюць экспертызу, гэта что? Гэта юрыдычная як падстава для нерэгістра, ну, адмена наших подпісаў по Фрунзенскі району? То есть калі решение еще, отказ на ответ не получен, але яны уже прымаюць решение, это что такое? Это якія юрыдычныя нормы Лідзія Міхайлаўна тут абгрунтавала ім? Что гэта вообще навогул? Ну, як я зразумеў, не згодны по-ранейшаму з рашэннем камісіі. Спадар Сяргей, вашы чаканні? Да, мы можем говорить о работе нашей команды, о том, сколько мы собрали, как мы собрали и какую плодотворную работу мы провели в рамках месяца по сбору подписей. Я неоднократно уже говорил об этом, что мои ребята молодцы, всем большое спасибо. Действительно команда, действительно есть тот актив и коллектив, с кем двигаться дальше. Вопрос в другом. У нас были ожидания по сегодняшнему заседанию ЦИК, что все-таки кандидатов будет зарегистрировано больше. И больше как минимум на два. Вот. И вот это вот, конечно, разочарование случившейся ситуации, потому что, ну, то, что писали в интернете, то, что озвучивали, там дебаты шли, постоянные информационные Размышления по тем или иным вопросам, они в принципе показывали то, что, ну, зарегистрировать должны. То есть должно быть достаточно демократических кандидатов, тем более тех, которых уже частично изолировали с этой президентской кампании, но они должны были участвовать. И мы сейчас оказались вот в такой ситуации, что надо будет перестраивать понимание дальнейшей работы, и в том числе и нашего штаба, и нашей команды. Есть ли вообще смысл участия? Давайте гэтую тэму крыху пазней закранем. Я хацеў просто удакладніць, спадар Сергей, вось за некалькі дзён да гэтай рэгістрацыі працэсу вы запусцілі у сябе на сайце і праз іншыя сацыяльныя сеткі такую галасавалку, дзе пыталіся у людзей, ці варта вам працягваць удзел у гэтай кампаніі. Не далей як сёння раніцай вы скінулі у вайберы мне такой вынік этой галасавалкі: за працяг 51%, 49 супраць. Тым не менш, ці было у вас, калі вы, ну, прыйшлі у ЦВК, сядзелі падчас этого пасяджэння, было такое, что калі здарыцца вось гэта, калі скажуць вось тое, то я ўстану і заяўлю, что я адмаўляюся ад удзелу на падставе там, скажем, вот, ну, сваіх разваг, неўпэўненасці там ці галасавання гэта? Да, мы рассматривали различного рода варианты дальнейшего движения либо не движения по этой кампании. Неоднократно мы проводили заседания штаба. И, опять же, да, мы действительно запустили сайт, чтобы посмотреть на социологию, насколько в данной ситуации, с учетом других кандидатов, которые имели и имеют на сегодняшний момент более весомый вес, извиняюсь за каламбур. И для меня была важна социология. На сегодняшний момент для понимания ситуации, насколько люди нас поддерживают, и там стоит действительно идти дальше или все-таки сделать определенное заявление и сняться с президентской кампании. У меня было понимание ситуации, что порядка 30% должны сказать действительно «да». Это те люди, которые не определились, либо те, которые действительно нас поддерживают. И 70% должны были сказать, что у нас есть другой кандидат, то есть мы должны объединиться вокруг этого кандидата. Соответственно, там, вы, Сергей Владимирович, по нашему мнению, должны были сняться с этой кампании. Социология штука хитрая, непредсказуемая. Ситуация сложилась так, что все-таки там 51 там постоянно то там в большую, то в меньшую сторону маятник качался. Показала, что люди понимают, может быть, и было определенное понимание того, что попытаются все-таки выборы стерилизовать, и многие кандидаты, кого они поддерживают, либо поддерживали, да, могут не пройти. И исходя вот из этих фактов, из этих обстоятельств, ну, получилась та картина, которую мы видим. В ближайшие 2 дня мы будем, опять же, штурмить нашей командой и принимать решение, что делать дальше, активное участие, неактивное, сниматься. То есть та концепция, которая у нас была сформирована, она сейчас минимально поломанная. Про канцэпцыю таксама крыху пазней. Ілья, да вас пытанне: ці будзе Цапкала абскарджваць рашэнне ЦВК Беларусі ў Міжнародным суде ААН у Гаазе, ну, ці дзе-нибудь іншых? Ён сам казал аб гэтым, але нам першапачаткова трэба Верховны суд прайсці. Таму я заклікаю грамадзян, які ставілі подпісы, актыўні, нашы каардынатары зараз працуюць над гэтым, актыўна падпісваць заявы аб тым, что Верховны суд накіраваны, а тым, што яны ставілі подпіс, і нашы каардынатары менавіта працуюць по тым подпісам, які ЦВК забракаваў, які некія эксперты, які, у меня только пытанне адной да экспертаў: что вы курили, калі прымалі гэта рашэнне? Ну, там відавочна просто, там такія кейсы, на якіх чалавек здравом уме і трезвой памяти просто не можа казаць, что одно все аднолькава. Гэта просто некі, ну, бредом гэту, это не экспертиза даже, это исследование, некое исследование. Калі мы з вами сядем втроих и кажем, что, да прыкладу, вот гэта, вот гэта дата і гэта, і гэта поставлена одной рукой, ну, гэта некі цуд. На маё меркаванне, сёння ЦВК насамрэч подтвердил той тезис, что у Александра Лукашенко зараз 3%. Бо не рэгістрацыя асноўных просто канкурентаў кажа аб тым, што ён ведае, што у него 3%, і ён зрезае канкурентаў. Да нас далучыўся кіраўнік грамадскай кампаніі «Гавары праўду», таксама ўжо кандыдат у прэзідэнты Андрэй Дзмітрыеў. Андрэй, вы даволі смелыя такія заявы зрабілі падчас атрымання пасведчання, ўжо стаўшы фактычна кандыдатам, калі пра вас за вас прагаласавалі. Не рызыкавалі, не думалі, што зараз вось Лідзія Міхайлаўна паслухае, што вы там нагаварылі, і скажа: «А давайте-ка мы за Дмітриева перагаласуем, что-то ён там как бы не такі кандыдат, як нам хацелася б»? А яна Ой. можа все. Яшчэ можа зняць. Так. Але давайте ему сур'ёзна казаць, что мне падаецца, фактычна ўсе кандыдаты, якія сёння былі, якія выказваліся сумленна, Сяргей Чэрчань таму прыкладам, напрыклад, в прынцыпе, выказалі сваё меркаванне аб тым, што адбываецца. Хтосьці там больш каротка, хтосьці больш длинна, але сутнасць адна: мы з гэтым не згодныя. То, можа быть, пытанне да ўсіх: варта было б, як раіў той же самы Уладзімір Мацкевіч, узяць і адмовіцца ад гэтых пасведчанняў кандыдатаў? Сяргей, вот, Да. вот ці хапіла б смеласці вот гэты на грамадзянскі поступак і сказаць: «О, Мацкевіч, паглядзі, як я зрабіў»? Ради Мацкевича, я думаю, что никто из здесь сидящих не готов это сделать. Мы скажем немножко про другую ситуацию. Надо понять, что необходимо действительно сделать, чтобы сделать те преобразования, к которым мы стремимся, за которые люди, которые оставляли за нас подписи, за подписи всех демократических кандидатов, вообще в нас поверили. Если мы сейчас положим эти корочки, я прекрасно понимаю, что то есть мы сделаем определенный жест, мы фактически получим определенный профит по узнаваемости и потом поддержке определенной аудитории. А что скажут остальные люди? Вот хорошо, ну, вы снялись с кампании, каким образом нам жить дальше? Каким образом нам ждать преобразования и кто вообще их проведет? То есть мы должны сначала, ну, в рамках той ситуации, которая сложилась, понимать, что делать дальше, чтобы получить результат. Сейчас этого понимания нету, потому что кто-то не ожидал тех результатов, которые произошли. Мы тоже не ожидали таких результатов. Честно скажу, после последних инсинуаций я предполагал, что и мы не пройдем дальше. Но факт остается фактом. Поэтому ближайших пару дней это будут те дни, когда будут приниматься действительно концептуальные решения по этой кампании, по тому, как пойдут штабы дальше, с кем они пойдут и в каком формате. Возможно, да, все скажут, что вот наши корочки, заберите их обратно себе, они не того цвета. Андрэй, вот, дарэчы, і каментатары пішуць, што ўсе павінны зняцца, няма чаго тут размусоліваць. Што скажаце? Вот ці гатовы вы? Ну, абсолютно разумею гэтую эмоцыю, просто па-чалавеча я разумею, да, калі на все гэта хочется махнуть рукой и сказать этому всему этому режиму с этим подманом, типа, все, закрыть глаза, сказать: «Я не хочу до гэтага мець ніякага стаўлення». Але мне падаецца, что гэта тое, чаго сёння хоча рэжым: капітуляцыі. Капітуляцыі, сказаць, что да, мы застанемся ў сваіх соцсетках, мы будем адзін адному там мяняць аватаркі і казаць, якія мы класныя, і не будзем мець да гэтага нічога справы. Але ж вот калі кажу «да гэтага», я пра што кажу? Пра рэальнае жыццё, дзе застанецца Лукашэнка, дзе застанецца там, не ведаю, яго гэтая Ганна Канапацкая, да, і дзе людзі прыйдуць на участкі для галасавання і зразумеюць, что все, что на што яны спадзяваліся, что все, пра што яны марылі, недасягальна, что ўсё зноў адзін Лукашэнка. І мне падаецца, я магу сабе ўявіць сітуацыю, у якой можна будзе, трэба зняцца, магу сабе, шчыра казаць, так увидеть такую сітуацыю. Пакуль яна не наступила. Вось, а тое, што ёсць там Мацкевіч ці людзі, якія заўсёды за капітуляцыю прыгожую замест складанай бітвы, ну, я гэта ведаю і ўсе гады, што займаюся палітыкай, з імі не згодзен у гэтым. Ну. Нам няма чаго, як бы, у нас няма пасведчання, таму на гэта пытанне мы не можам адказаць. Ну, але Ілля, ну вось глядзі, давай будзем шчырымі: калі б зарэгістравалі Цапкалу, ну, ён бы не здымаўся, да? Бо была б хваля падтрымкі, і я думаю, что ён бы, конечно, ішоў наперад, калі Бабарыка б шоў наперад, да? Безумоўна, так. Безумоўна. Відавочна. Бо навошта было пачынаць, калі ты хочаш адразу там вось прыгожым жэстам нешта кінуць, бо, ой, несправядлівасць. А што у нас гэта нешта, ну, першы раз мы все такі Слухай, Андрей, ну калі все напалоханыя. дамовяцца, то чаму не, чаму не зняцца, калі все Ну, дамовяцца? каб зрабіць, Илья, да, можа вопрос быць, сейчас зрабіць немножко рэферэндум, в да. другом. Мы можем говорить там, кто готов кинуть, кто не готов. И то, что у вас сейчас нету этого Пасведчання? Мандата, пасведчання, да, это не значит, что у вас нет тех людей, которые вас поддерживают. У нас есть И я могу сказать, что 200 тысяч сейчас, плюс. да, сейчас ваша кампания не закончилась. И Мы вы это прекрасно разумеем. Понимаете. Конечно. Вот я, опять же, акцентирую на этом внимание, что вас поддерживают люди. И это дорогого стоит. І камісіі гэта пацвердзілі, что ни одна подпись не была прызнана несапраўднай. То есть все подпісы, якія мы занеслі ЦВК, яны тэрытарыяльнай камісіі прызналі сапраўднымі. Прыдзіркі гэтых датах, да, вот гэти так званыя исследования, да, ну, гэта куды яны засунуцца? Мы далей плануем таксама пасля Верховна, зразумела, што трэба прайсці все інстанцыі. У Беларусі мы будзем біцца до апошняга. І потом мы пойдзем на міжнародныя, то есть вынесем вось гэта все, что склалі камісіі, тое, что принял решение ЦВК. Лидия Михайловна должна зразумець, что сапраўдныя кваліфіцыраваныя юрысты будут бачыць гэту ее працу і працу ее коллег. И потом яна никому не докажет, что яна юрист в Европе. Ну, тому что відавочна, что юрист бы зарегистровал сегодня Валерия Не Цепкала. ўпэўнены, што Лідзія Ермошына Юрист? Вельмі пераймаецца з таго, што ці як будуць пра Мяркую, што у него дыплом, як у Еўропе. Не, Анны. потому что неважно, але мне падаецца, что ўжо ёсць пэўная рэч, у якая аб'ядноўвае ўсіх кандыдатаў сёння, ну, ізноў таки кажу пра таких реально альтэрнатыўных кандыдатаў, гэта пачуццё салідарнасці. Вось я не зря, не зря сказал, что сёння так ці інакш усе пра гэта сказалі, і мне падаецца, что вось гэта тое, што сёння нас усіх павінна аб'ядноўваць, гэта адчуццё салідарнасці і з тымі, хто знаходзіцца за кратамі, і трэба іх выцягваць адтуль, да, і трэба пра гэта казаць, і з беларусамі, якія, давайте будзем казаць шчыра, сёння ні ўводнага з кандыдатаў няма большасці галасоў, але большасць хоча новага прэзідэнта, і мы павінны быць з імі салідарны. Я лічу, што вось гэтую кампанію мы будзем весці ўсе разам. А як мы гэта зробім, ну, будзе яшчэ час паразмаўляць. Ну вот, Ну, Да, Сергей. я бы еще сказал, что нету сейчас, вот Андрей говорит, что нету того кандидата, который имеет большинство в обществе на сегодняшний момент. Он есть. Это собирательный образ, это тот Согласен. человек, да, то есть, который вобрал образ и Цепкала, и Бабарики, и всех остальных кандидатов, которые активно и с определенным смыслом показали людям, что они имеют право голоса. Да, могут бить, да, могут закинуть за решетку. Но, тем не менее, люди сейчас уже осознают, что они имеют право голоса. То, что ситуация, которая складывается, она складывается только по той причине, что система действительно дала сбой, то есть она не может контролировать этот процесс. И у нас сейчас есть большинство. У нас сейчас есть большинство, но это большинство распределено между теми демократическими силами, которые ведут этот политический процесс. Я хотел адказаць на гэта пытанне наконт Пуціна там і што звернецца ці Валерій, да, ну, верагодна, эти каментары То есть такая фраза типа: «Мяне не зарэгістравалі, Путін, увядзі войскі», да? Ну, это глупства. Просто эти каментатары жывуць в некай Нарніі, і я бы ім прапанаваў далучыцца да Анны. То есть, ну, гэта вот что-то гісторыя вось адтуль, да, ну, неверагодная. І тыя, якія эксперты там кажуць пра расійскі уплыў типа у Цапкалі, у штабе, ну, гэта бред просто. Ну, тут няма даже чаго каментаваць, які расійскі ўплыў. Ну, тое, что акрамя таго, что Валерий Вильямович говорит по-расейску, да. Может. Але безумоўнай праблемай з'яўляецца то, што найперш сам Лукашенко, мне падаецца, верыць сёння, што і Бабарыка, і Цапкала, і Ціхановскі звязаныя з Масквой, і праз гэта, мне падаецца, і ідзе вось гэты неверагодны ціск на гэтых кандыдатаў, по-рознаму на кожнага. Але мы разумеем, что для Лукашэнкі гэта такая самы страх страшны, да, что вось ёсць Москва, якая хоча яго там змяніць. Мне падаецца, что все ж таки ў гэтым разам Москва не хоча змяніць, яна хоча загнаць Беларусь у кут, з якога выхадам з'яўляецца толькі падпісанне 31 этой мапы, да, чтобы трэба было ехать в Москву, не казаць там, где, как этот, столица нашей родины, да, а запытываться, где тут подписать. Вось мне падаецца, мы таксама ўсе разам не павінны гэтага дапусціць. Ну, Андрей. І сёння мы все за незалежнасць, і гэта важна разумець, што вось гэтай маніпуляцыі неправільныя, не праводнага з альтэрнатыўных кандыдатаў нельга сказаць, што ён супраць незалежнасці. Все задэкларавалі, што мы за незалежнасць Беларусі. Добра, тым менш, я вярнуся яшчэ раз да гэтай вось тэмы зняцця, не зняцця. От паглядзіце, нягледзячы на тое, что вот Сергей малады, скажем так, палітык в истеблишменте, Самый молодой. Самый Сергей, молодой. Сергей схаваў свой узрост. Я думаю, что он моложе за мяне. Я просто хорошо выгляжу. Тым не менш, я асабіста так вот да Сергея прыглядаўся, былі ў мяне сумневы, але падчас этой кампаніі ён дастаткова сур'ёзна і прынцыпова ў пэўных момантах сябе паказаў. Андрей таксама рэзка выказваецца і таксама не супраць зняцця. Ціхановская абмяркоўваць не будзем. Калі паставіць, скажем так, пытанне, что вось сядзяць за кратамі прэтэндэнты у прэзідэнты, той же самы Ціхановскі, той же самы Бабарыка, і мы на знак пратэста, аб'яднаўшыся, здымаем, кладзем корачкі на стол, яна таксама далучыцца. Канапацкая, ну, яна ж столькі казала про тое, что яна там апозіцыйны палітык, что яна там ледзь Давайте покинем спакою канапацкую Да, лазню. Поховали, поховали. Она сама я, себя я, поховала, до, не я о до чем того, что обмяковывать. я до Нет, того, давайте. что ўсё ж таки можна сесці вот за круглы стол, хотя б вот на Еўрарадыо у нас вот круглы стол ёсць прынамсі, абмеркаваць гэтую тэму і Ён сапраўды круглы. прыйсці да высновы і сказаць, что да, мы вот вырашылі, что наступным нашим крокам будзе вось такі, і хай Лукашенко застанецца адзін. Зміцер, ну, наперш, добрая спроба наконт круглого стола в Еврорадыо, я думаю, малайчынка. Да. Вось, па-другое, мне, ведаеш, калі б мне сёння сказалі, што калі ты здымешся, заўтра все людзі, якія за кратамі, апынуцца на волі праз гэта, я б вось гэта дакладна ведаў, я б ні хвіліны не сумняваўся, просто ні хвіліны. Але здымацца зараз, я лічу, трэба толькі тады, калі мы разумеем, вось мы здымаемся не просто чтобы на зло дяде уши отморозить, а бо Не, гэта, ну хорошо, а бо- вот вы бо бачыш, бо гэта Лукашенко застаецца адзін бо у гэта гэтай кампаніі. Бо гэта якасна мяняе сітуацыю. Так, і вось уяві сабе, я бы зараз зноў такі не кажу, у меня няма тут аналітыкі, да, але вось, вось уяві сабе адчуванне простага беларуса, як у якого вакол все это рушыцца, застаецца адзін Лукашенко, ён думае: так, я зараз галасую не, і што адбываецца? Что адбываецца далей? Бо калі у тебя альтэрнатыўнае галасаванне, ты разумееш, ты галасуеш не за Лукашенко там, да, а за Дмітриева, і гэта вось ты абіраеш такім чынам іншага прэзідэнта. А тут что адбываецца? І я яшчэ раз скажу, мы павінны параіцца сур'ёзна там з Вардамацкім, з тымі, хто займаецца вось настроямі, ці не зробім мы так, што людзі просто пойдуць і ад безысходнасці самі прагаласуюць яшчэ і за Лукашенко. Ну, такі падарунак мы павінны не павінны ему даць. Слухайте, Я, я б тоже хотел сказать по этому поводу. Вот мы сейчас говорим о том, что в бюллетене, то есть, должны быть альтернативные кандидаты. То есть, ну, формально да. То есть это в нормальной стране, в нормальное время так и должно быть. Но мы сейчас говорим о том, что у нас есть месяц, когда мы можем донести свою позицию до людей. Когда мы сможем пообщаться, мы можем показать, что мы команда, у нас есть программная часть, мы видим принцип реформирования нашей страны, и мы потом уже будем принимать решения. То есть сняться мы всегда можем. То есть в любой момент мы можем сняться. Но сняться вот на сегодняшний момент, пока мы еще там конструктивно не структурировали нашу дальнейшую работу, ну, даже тут вопросы, они некорректны, наверное. Поэтому у нас есть сейчас площадка. Люди, очень многие люди, они готовы нас поддерживать, они готовы там выходить, общаться, там, общаться дома, общаться на кухне, общаться непосредственно на каких-то митингах, концертах. Давайте мы используем эту возможность, а дальше уже примем решение. Я не исключаю возможности, что бюллетень будет состоять из двух вопросов: за либо против. Но вот на сегодняшний момент у нас есть площадка. И мы ей должны воспользоваться, чтобы показать людям, что есть альтернатива, есть команды, и то есть мы знаем, что сделать с нашей страной в ближайшей перспективе. Ну, глядзіце, на сустрэчы са СМІ дзяржаўнымі Александр Лукашенко казал про снятие. Гэта посыл Он менавіта сам вам. собирался здымацца? Напэўна. Я бы был толькі рад. Ён казал, что тых, хто здымуцца, будут узбуждены крымінальныя справы. Незразумела, что ЦИК будзе, Лидия Михайловна, узбуждать крымінальныя справы за зняцце. Ну, тым не менш, то бок у меня вот такое вот пытанне: ці вы готовы до гэтага, то есть далучыцца, что КДБ объединяет всех в одной американке? Я повторюсь, наверное, что, исходя из той ситуации, которая сложилась в последнее время, снимемся, я сейчас по моей команде говорю, снимемся, не спим, снимемся и в одном, и во втором случае от Лидии Михайловны либо от других специализированных структур, я уверен, что у меня уже все равно жизнь поменяется. То есть у меня сейчас есть месяц, чтобы, то есть, отстоять свои права и показать людям, что, ну, есть определенные. Почему, Сергей, только у тебя? У нас всех есть Я, месяц. я сейчас Все говорю, громадян Беларуси я сейчас есть. говорю про то, что если 9 числа у нас не будет в стране изменений, Понимать, что очень, вот это крайне очень, робить. Очень, да. Многие люди, которые изначально с полностью там демократическими побуждениями, с личными хорошими инициативами вступили в эту кампанию, я вот именно сказал слово «вступили», будут вопросы. Я лічу, што аб'ядноўвацца ў амерыканцах — это кепскі план все за КДБ. Я лічу, што добры Ты план думаешь, что с тобой параится по этому пытанню? Я лічу, што добры план — гэта аб'ядноўвацца на волі і зрабіць так, каб амерыканцы нікога у амерыканца нікога не засталося. Вось гэты план правільны. А зараз казаць: «А давайте мы там встретимся в американке, вот пойдем туда наўмысна», — нет. Маё меркаванне вельмі простае: давайте берагчы кожнага з тых, хто нас падтрымоўвае, берагчы сваіх блізкіх, да, давайте мы будзем сапраўды рабіць усё, каб ніхто не апынуўся ў амерыканцы з тых з новых людзей, і тыя, хто там зараз, вярнуліся неасуджанымі да сваіх сем'яў. Мне падаецца, гэта сёння правільная задача. Я вас, наверное, расстрою, но подельников обычно не сажают в одну камеру. Если они не переполнены, Сергей. Человек в сказал Андрей. Илья, Илья, у мяне будзе Я падтрымаю Андрея в гэтым. У мяне будзе до вас такое пытанне. Ось вы будете зараз все ж таки спрабаваць абскардзіць рашэнне ЦВК і праз Вярхоўны суд, магчыма, там праз міжнародныя нейкія арганізацыі, але гэтым будуць займацца, ну, хто, юрысты, ну, там хто працуе ў штабе там, ну, самыя такія дасведчаныя людзі там, хай там 10, 20, 30 чалавек будуць гэтым заняты. А что вы прапануеце рабіць тым, хто вас падтрымлівае, звычайным беларусам, вот тым, хто 200 з гакам тысяч подпісаў, якія поставілі за Валерыю Цапкалу, что ім рабіць? Вот хтосьці кажа там: можа, давайте зараз ужо там выходзіць на пратэст там, бо не зарэгістравалі ці не? Вот вы маўчыце, і людзі сядуць і будуць: «Ну, чакаем, пакуль там нам что Верховны суд адкажа». Мы збіраем зараз фактуру. Нельга просто, мы ж не ЦВК, каб выносіць рашэнне просто потому, что им так показалось. Мы збіраем юрыдычную фактуру. Таму я еще раз кажу про то, что трэба, калі вы поставили подпись за Валерия Цепкала, адметиться на сайте это вот Цепкала бай. Тады мы атрымаем ваш нумар телефона, і калі камісіі вашу подпись як бы забракавалі, мы з вами зможам звязацца. Мы собираем гэтую фактуру, то бок мы працуем, і гэта Ну, гэта зразумела, вы працуеце, а людям что рабіць? Вот чаму вы не раіце, напрыклад, кампанія ж зараз працягваецца, будзе працягвацца, пачынаецца агітацыя, пачынае. Чаму вы не кажаце вот там сваім актывістам, якія не будуць задзейнічаны вот у гэтай працы, про якую ты кажаш, далучыцца да кампаніі вось Чэрачня, Дмітриева, там, Тихановской? Слушайте, но мы еще нема решения Верховного суда. О чем мы кажем? То есть, ну, мы чакаем, как бы мы собираем фактуру, подаем в Верховный суд, и мы можем казать, что все, конечно, ну, ён не зарегистрированы только после решения Верховного суда. То есть все ідзе як бы по этапах. І пасля гэтага мы прымем рашэнне, ці падтрымаць спадара Чэрчня, ці падтрымаць спадара Дмітриева, ці падтрымаць спадарню Ціхановскую. Безумоўна, мы каго-то падтрымаем, акрамя аднаго кандидата з рэйтынгам 3%. То есть мы, ну, гэта просто лежит на паверхі. Сергей, вы сказалі пра тое, што зараз вось уся гэтая сітуацыя, яна прымушае вас змяніць увогуле канцэпцыю, працу, падыходы для да далейшай працы. У чым будуць гэтыя змены? Основная концепция: нам необходимо будет действительно больше работать. Концепция до сегодняшнего заседания, она была выстроена на основе того, что будут тепловозом идти те кандидаты, которые уже набрали критическую массу, и наш коллектив будет готов эти команды поддержать. То есть оказывать помощь для того, чтобы у нас 9 числа произошли те процессы, ради которых мы боремся. Ситуация поменялась, потому что мы все видели то, как прошло заседание ЦИК. И, соответственно, нам как минимум надо 2 дня для того, чтобы мы перегруппировали, чтобы мы там провели пару внеплановых собраний штаба и приняли решение, как мы будем двигаться дальше. Плюс провели переговоры ну, в рамках демократического блока. Андрей. Дмитрий сейчас снова предложил круглый стол. Андрей, ваши вот методы працы, як вы зараз сваю далейшую кампанію расплануеце? Будуць нейкія змены ад таго, што планавалася рабіць напярэдадні? Не, не думаю. Я думаю, что тое, что мы запланавалі, гэта ставіць пікеты, гэта збіраць подпісы, гэта агітаваць людзей станавіцца назіральнікамі, мы будзем рабіць. Калі будуць нейкія цікавыя ініцыятывы, мы з задавальненнем будзем да іх далучацца, і, ну, гэта таксама у нас ёсць у плане як магчымасць такая. Вось таму зараз вось я праз тое, што было вельмі доўгае паседжанне, уже павінен быў там ісці ў банк, да, каб хутка друкаваць улёткі. Таму мы, в прынцыпе, гатовыя працаваць. Вы ведаеце, я падаў скаргу ў суд, каб у нас было больш месцаў, бо гэта сёння праблема, дзе агітаваць. Да, я могу стаць в парке у пруда, вось, але мы не можем стаць вось у цэнтры горада і агітаваць людзей за тое, каб у Беларусі з'явіўся новы прэзідэнт. Мы з гэтым думаем, што яшчэ рабіць, у нас есть некалькі ідэяў, вось. Але я могу сказать, что, мне падаецца, есть добрыя прыклады. Вось, напрыклад, падчас збора подпісаў у нас была такая супольная команда у Стаўпцах, якія там ездзілі ў адным бусіку і збіралі подпісы і за Сергея, і за мяне, і за Ціханоўскую, мне падаецца. И за Бабарика, и за Цепкало. Да, так, за То есть усіх, это была да. комплексная работа. Бок, я думаю, что, яшчэ раз я кажу, зараз у нас усіх аб'ядноўваюць як мінімум салідарнасць, нас усіх аб'ядноўвае то, што мы можем назіраць на выбарах, нас усіх аб'ядноўвае жаданне, каб у Беларусі быў новы прэзідэнт, і мне падаецца, гэта добра, мы разам нам менавіта ў гэтым можам рухацца далей. Ну, И самое, наверное, основное, что нас сейчас может, наверное, объединить и дать возможность совместно работать дальше, это понимание того, что человек либо небольшой коллектив в Беларуси не имеет, ну, определенно никаких прав и возможностей. То есть мы прекрасно видим, что мы можем подавать определенную апелляцию, да, то есть мы можем закидывать там в суд, в том числе и в Верховный суд, какие-то просьбы, я по-другому это не могу назвать, но навряд ли это на что-то повлияет. Без людей, которые могут, я надеюсь, что нас поддержат, к сожалению, мы самостоятельно ничего сделать не сможем. Это факт. Это факт для Беларуси уже последних 26 лет. Ну, сегодня ЦИК плюнул просто в лицо 160 тысячам. То есть, грубо говоря, 12 человек плюнули в лицо 160 минимум тысяч белорусов. Насколько это адекватно, не знаю. Валерий Цепкало, безусловно, останется в политике. То есть, ну, неважно, зарегистрирует его Верховный суд, не зарегистрирует. Это человек, который идет дальше. Он пришел в политику и пришел надолго. И вот эти вот мелочи, типа регистрация, не регистрация, ну, нас объединило то, что мы хотим нового. И неважно, кто будет 9 там победит на этих выборах. Это может быть Сергей Черечень, Андрей Дмитриев. Нас устраивает любой, кроме одного. Люди просто, ну, ну, это лежит на глазах, что люди устали. И кому-то пора уйти. Причем эти выборы показали вот сейчас, что уйти надо не только одному, а всей команде. Потому что команда уже все. Как бы, ну, уже старые. Да, я бы И еще- Витя тот же уже все. Ну куда ему уже? С этими бумажками в ЦИК, которые он вешает, и ЦИК потом начинает работать под них. Ну, Витя, блин, ну, надоел уже. Я бы еще хотел сказать, вот все кроме одного. Даже если бы Анна победила на этих выборах, я думаю, что это действительно был веселый срок. По крайней мере, бы мы начали улыбаться. Сергей, это был бы наш веселый срок, ты правильно сказал. То есть, может быть, мы Александра Лукашенко тогда начали бы вспоминать хорошими словами. Дзякуй вялікі. Ну, я спадзяюся, што сапраўды супольная праца будзе ісці і не толькі у зарэгістраваных кандыдатаў і іх камандаў, іх штабоў, але і тых, хто не атрымаў пасведчанне кандыдатаў у прэзідэнта. Я маю на увазе Пакуль не атрымаў. Да, я маю на увазе каманду Валерыя Цапкала і Віктара Бабарыкі, а магчыма, спадобяцца і нешта Бачу. і нешта ўсё ж таки знайсці аднаго кандыдата, под якога агульную працу зладзіць. У любым выпадку будем сачыць за гэтай кампаніяй. Я зраблю такі невялічкі анонсік: вечаровыя эфіры на Еўрарадыё, дзе мы у прамым эфіры будем задаваць розныя пытаннічкі усім прэтэндэнтам і кандыдатам на прэзідэнта. Пачынаем з серады. Слухайце і глядзіце нас, задавайце свае пытанні, мы ўсё перададзім нашим гасцям. Зміцер Лукашук працаваў для вас у студыі, Сяргей Чэрачэнь, Андрэй Дзмітрыеў, кандыдаты ў прэзідэнты, паліттэхнолаг Ілья Дабратвор, паліттэхнолаг штаба пакуль яшчэ не кандыдата, як ён кажа, але на ўсё спадзяюцца. Ну, спадзеў ён заўсёды мае месца быць, Валерыя Цапкалы. Дзякуй вялікі, слухайце і глядзіце нас. Дзякуй, да пабачэння. Дзякуй, да пабачэння.